Мы рады вітаць вас у нашым музейным пакоі «Беларуская хатка». У нас вы зможаце ўбачыць, як жылі нашы продкі, якія любімыя заняткі ў іх былі. Сёння у нас з вами будзе не проста экскурсія, а экскурсія музею ў чамадане. У нашым чароўным чамадане вы пабачыце рэчы, якімі карысталіся нашыя бабулі, рэчы, пра якія мы з вами нават не ведаем. Справа або злева ад увахода знаходзілася печ. Печ – гэта цеплыня здароўя застужанаму. Печ – гэта гарачая, смачная ежа. Па народных павер'ях яна была ахоўніцай дабрабыту. У печ голымі рукамі не палезеш. Для гэтага былі спецыяльныя інструменты. Гэта ухоп і рагач. Ім гаспадыня ставіла у печ і гаршок, і чыгунок. Чыгунок быў нязменны ў гаспадарстве, але па вазе ён быў цяжкім, таму што зроблены з чыгуну. Ён не біўся і вытрымліваў нават самыя высокія тэмпературы. Гаршочак рабілі з гліны. Калі гаршочак быў старым і даваў першыя трэшчынкі, яго абматвалі берасцянымі палоскамі, і ён працягваў служыць людзям. Але ўжо яго ў печ не ставілі. А калі ён падаў і разбіваўся, яго чарапкі выкідвалі ў акно. Для сям'і чыгунок і гаршочак былі прадметамі першай неабходнасці. У іх варылі і капусту, і кашу, і другія смачныя стравы і падаваліся на стол. І вось перад намі бойка. Калі малако адстойвалася ў збанках, гаспадыня збірала сметану і біла з яе масла. Бойка – высокая круглая кадачка, звужаная кверху. Рабілі з клёпак і выцёбвалі з дрэва. Бойка мела крышку з адтулінай пасярэдзіне для калатоўкі біла. Масла білі ўручную. Калатоўка шпарка бегала сверху ўніз, снізу вверх. Бегала доўга і без перадыху, каб смятана ў бойцы не астыла. Яшчэ ў нашым чамадане ёсць вельмі цікавая рэч. Шкляная колба складанай формы, шырокай адтулінай на дне, якая дапамагала пазбавіцца ад мух, якія лезлі ў ежу. Мухалоўка. Мухалоўка прызначалася ў першую чаргу для адлоўлі мух. Існавала два тыпы мухаловак – раз'ёмная і суцэльная. У раз'ёмнай выкарыстоўваўся каўпак, які затуляў асноўны посуд. Суцэльная мухалоўка ўяўляе сабой шарападобную пасудзіну на трох ножках, якая мае дзве адтуліны. Верхняя ўяўляе сабой невялікае рыльца са шкляным вечкам, а ніжняя – шырокую варонку, якая ўваходзіць унутр пасудзіны. Менавіта такая мухалоўка ў нашым пакоі. Прынцып дзеяння прадмета быў такім. Зверху, асцярожна па сенсусцы, залівалася якая-небудзь вадкасць, салодкая вада, квас і гэтак далей. Пасудзіна затыкалася коркам і ставілася ў хаце. Мухі залазілі знізу і, не ведаючы, як зваротна выбрацца, гінулі праз некаторы час у вадкасці пасудзіны. Трэба сказаць, мухалоўка выдатна выконвае свае функцыі з восамі і камарамі. Добрая гаспадыня ведае, што стол заўсёды павінен быць засланы абрусам. Абрус – гэта тканы, вязаны бо плецены выраб, прызначаны для засцілання стала. Гэта абавязковы атрыбут традыцыйнай, сямейнай і каляндарнай абраднасці беларусаў. Уважліва сачылі за тым, якім бокам рассцілаюць абрус – адваротным ці левым. У Беларусі казалі, калі на стол паслаць настольнік на выварат, то людзі будуць сурацца тае хаты. Вялікім грахом было выціраць рукі аб абрус. Сталыя людзі казалі, што Бог за гэта пакарае. Яшчэ адным паважным госцем на стале быў самавар. Старадаўні самавар – гэта сімвал сямейнага ачага, утульнасці, сяброўскіх зносін. Ён быў цэнтральным прадметам чаявання. Самавар неабходны ў арыстакратычным доме або ў купецкім доме, у карчме ці ў чайнай небагатага люду. Самавар быў не толькі часткай сервіроўкі чайнага стала, але і важнай часткай афармлення інтэр'еру, таму і спрымаўся як рэч мастацкая, як твор дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. І гэта толькі маленькая частка цікавых рэчаў, якія ёсць у нашым музейным пакоі. А нам з вамі прыйшоў час развітацца. Да новых падарожжаў, да новых сустрэч!